Дзіцячы баскетбол у нашай вобласці выходзіць на новы ўзровень. Спачатку ў Гомелі з'явілася школьная баскетбольная ліга, а потым гамельчанка Сафія Каменева перамагла ў фестывалі баскетбольнага майстэрства «Крок у будучыню». Чым жыве гэты від спорту ў нашым горадзе, даведалася Вераніка Гамзюкова. У гэтай залі трэніруюцца больш як 20 хлопцаў і ўсяго 5 дзяўчынак. Праўда, зараз з іх прысутнічае толькі Сафія Каменева. Менавіта яна перамагла ў першым фестывалі баскетбольнага майстэрства «Крок у будучыню». Она одна из самых перспективных спортсменок. Как отмечают тренеры, коли София не кине занятки, мы про ее еще не раз почуем. Сама спортсменка равняется на Леброна и марит трапить у NBA. Мы играли игру 1-1. Я заняла второе место, потому что там была девочка выше меня. Очень сильно. Но из-за того, что я заняла первое место в 4 станциях, у меня первое место. Дарэчы, Сафія яшчэ ўдзельнічае ў школьнай баскетбольнай лізе. Гэта праект, аналагаў якому ў Беларусі няма. Яго мэта прыцягнуць дзяцей да заняткаў баскетболам. Першы этап турніру скончыўся, зараз праходзіць другі. Это очень важное соревнование, оно у нас впервые на такой, скажем, в таком формате, на таком уровне. Это очень профессионально. Думаю, что пройдет год-два, и ребята просто будут, группы будут наполняемости, и будут проситься все заниматься баскетболом. Потому что это интересная игра, если это будет не закончится, а будет каждый год. И каждый год мы будем омоложать эту школьную лигу, чтобы детки, может, раньше начали играть. Но мы надеемся на всплеск популяризации баскетбола. Гэтыя спартсмены 2007-2009 года нараджэння. Але ў іх ўжо ёсць дасягненні на нацыянальных стартах. У мінулым годзе на чэмпіянаце рэспублікі хлопцы занялі другое месца, а дзяўчынкі трэцяе. Узрост добры. Пры правільнай рабоце з іх можна выхаваць рэзерв зборнай Беларусі. У красавіку гамельчан чакае фінал школьнай баскетбольнай лігі і паўфінал дарослага чэмпіянату Беларусі, у якім Гомель будзе змагацца за 5-8 месцы. Чакаецца і шэраг сустрэч у рамках славянскай баскетбольнай лігі. Каманда нашага горада ў гэтым турніры не размагаецца за 6-7 месца, а галоўны супернік – Брэст. Вераніка Гамзюкова, Ігар Марышчанка, тэлерадыёкампанія «Гомель».